яны яшчэ з 20-го года пракламавалі такую, умоўна кажучы, мяккую лінію, яны пазбягалі жорсткай рыторыкі у дачыненні да рэжыму. І, відаць, вось такая болей гнуткая лінія, яна адпавядае іх унутраным нейкім перакананням. Хаця трэба сказаць, што таксама з 20-го года і за Бабарыкам, і за Калеснікавай, і за Ціханаўскім у пэўнай ступені цягнуўся вось такі шлейф падазрэнняў, што гэта гульцы прамаскоўскія, прарасійскія. І ад гэтага таксама даводзіцца адбівацца. Вось той жа Бабарыка, ён свае пасты дублюе на беларускай мове, ён там запосціў фотку з гарэлкай змагарскай, пасядзеў, маўляў, з сябрамі. То бок ён усяляк падкрэслівае. Ну і нарэшце ў сваім вось гэтым, умоўна кажучы, палітычным маніфесце, нядаўна апублікаваным у Фейсбуку, ён падкрэслівае першы эпітэт, гэта не расійская Беларусь.